Здаецца, дожджык пачынаецца. Здаецца, дожджык пачынаецца. Здаецца, дожджык пачынаецца. Добры вечар, сябры мае. Здаецца, дожджык пачынаецца. А я гляжу, тут нехта дожджыка чакае. Прывітанне, феечка. Добры вечар! А ў вас парасон ёсць? Ёсць, я яго заўсёды з сабой на ўсялякі выпадак бяру. Гэта добра, што вы такая прадбачлівая. Будзеце нам дапамагаць. А дапамагаць у чым? Дожджык выклікаць! А вам што, хочацца, каб дожджык пайшоў? Хочацца. А на што ён вам? Для агульнай справы. А, хочацца, каб грыбочкаў стала больш. Ой, феечка, грыбочкі ў лесе збіраць, вядома, добра, але нам дожджычак не для гэтага патрэбны. Ого, ну зусім вы мяне заінтрыгавалі. Усё проста, мы для зімы стараемся. Для зімы? Так. Ну я нічога не разумею. Ой, ну што тут разумець? Калі лета дажджлівае, зіма снежная і з марозам. Такая існуе прымета, феечка. Цёма ў народным календары прачытаў. Вось яно як. А снег і мароз зімой, дык і на лыжах, і на санках дзеці змогуць удосталь накатацца. І снежныя вежы будаваць, і ў снежкі гуляць. А уявіце, сустрэча Новага года, якая будзе са снегам. Ой, проста казка. Так, дзядуля Мароз любіць менавіта такое надвор'е. Таму хуценька раскрывайце свой парасон, феечка, і далучайцеся да нас дожджык выклікаць. Ну, давайце паспрабуем. Так. Толькі па камандзе Цёмы пачынаем разам і гучна, каб дожджык нас пачуў. Так, тры, чатыры. Здаецца, дожджык пачынаецца. Здаецца, дожджык пачынаецца. Ой, чуеце? Гром грыміць. Значыць, і навальніца хутка пачнецца. Ура! Атрымалася! Мы малайцы! Запісвай, Цёмачка, ў свой дзённік яшчэ адзін летні дожджык. Так, зараз запішу. Так. А што за дзённік у цябе, Цёмачка? Можна паглядзець? Глядзіце, калі ласка. Так. Дзённік летніх прагнозаў. Цікава. Я, феечка, спецыяльна такі дзённік завёў. Запісваю туды, колькі разоў дожджык прайшоў, ці шмат грыбкоў, ягад за лета. Угу. А на што ты гэта робіш? Так, прагноз на зіму зрабіць. Правільна я кажу, Цёма? Правільна, справа ў тым, што па летніх прыметах з даўніх пор прагнозы робяць. І якія гэта прыметы? Раскажаш? Ну, добра, навучу вас. Так, возьмем, напрыклад, глох. Ведаеце такую расліну? Вядома. Дык вось, калі глох квітнее багата, чакай суровую зіму. Ой, я гэтага не ведала. Ну, зараз будзеце ведаць. А калі шмат чарніцы нарадзілася, зіма марознай будзе. Правільна я сказала, Цёма? Правільна. А вось калі шмат шчаўя, чакайце цёплую зіму. Так? Менавіта так. І ты, Буслік, столькі ведаеш? Малайчына які. Гэта я яго навучыў. Ага, Цёма, а калі жабкі ква... Стоп, стоп, стоп! Ой, навучыў на сваю галаву. Ты можаш памаўчаць крыху, бо феечку вучу я. Я ж толькі пра жабак хацеў расказаць. Ну, добра, калі просіш, буду маўчаць. А, дык што там з жабкамі? Запомніце, феечка, калі жабкі маўчаць, не квакаюць, апранайцеся цяплей, каб не прастудзіцца. Таму што жабкі не квакаюць перад пахаладаннем? Менавіта так. Якая карысная прыкмета. Дзякуй табе, Цёмачка. І дзякуй жабкам-метэаролагам. А вось калі ўбачыце, што журавы збіраюцца ў граі і ляцяць на поўдзень, то чакайце раннюю зіму. Зразумела. І пра мурашоў раскажы, я за імі зараз усё лета назіраць буду. Буслік, я і без цябе ведаю, пра каго расказваць. Дык вось пра мурашоў. Яны, скажу я вам, так адчуваюць надвор'е, што дзіву даешся. Як думаеце, калі мурашоў многа ля мурашніка, што гэта значыць? Магчыма, яны сваю працу на дзень размяркоўваюць, вось і збіраюцца на агульны сход. А ўсё чаму? Чаму? Таму што мурашы добрае надвор'е адчуваюць. О, таксама метэаролагі. А калі мы заўважым, што ў жніўні домік мурашоў павялічыўся, дык чакаем халоднай зімы. Буслік, ты зноў мне перашкаджаеш. Ну, прабач, не стрымаўся. Федька, Цёма, я вырашыў, кім стану, калі вырасту. І кім жа? Ой, метэаролагам. Такая карысная прафесія. Буду па тэлебачанні усім расказваць. Паважаныя гледачы, сёння жабкі і мурашы нам прадказалі добрае сонечнае надвор'е. Не, Буслічак. Што не? Метэаролагам буду я. А я першы гэта А сказаў. я першы дзённік прагнозаў прыдумаў і цябе навучыў. Мае даражэнькія метэаролагі, давайце не спрачацца. Угу. Дзякуй вам за такую карысную інфармацыю. Я шмат цікавага пачула, і гледачы таксама. Ну а зараз мультфільм. Мультфільм. Мае мілыя метэаролагі, я сёння вечарам цудоўную вясёлку бачыла. Гэта нешта вызначае? Так, добрае надвор'е заўтра. Цудоўна, тады ў добрым настроі ідзем да сну рыхтавацца. Лапкі і тварыкі мыем. Бацькоў цалуем. І ў ложачкі бяжым. Чароўных усім сноў, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.